6 студзеня, панядзелак, у эфіры Белсат Зум. Віталь Бабін разам з вами. Вітаю ў новым годзе, цягам бліжэйшай паўгадзіны. Пра галоўнае за сёння ў навінах і размовах запрашаю. Лукашенко прапанаваў Зеленскаму ударыць па нафтаперапрацоўчым заводзе ў Мазыры. Сенсацыйныя заявы прэзідэнта Украіны. Чорныя лебедзі. Наколькі імавернае зрынанне рэжыму Лукашэнкі сёлета? У чаканні нараджэння Хрыстова, як праваслаўныя беларусы рыхтуюцца да Раства. Лукашенко прасіў прабачэння ў Владзіміра Зеленскага за ракеты з Беларусі. Пра тэлефонную размову з дыктатарам прэзідэнт Украіны заявіў у вялікім інтэрв'ю амерыканскаму падкастару Лексу Фрыдману. Тая размова з Лукашэнкам адбылася праз некалькі дзён пасля пачатку поўнамаштабнага расійскага ўварвання ў лютым 2022 года. Трішки пізніше, до речі. Троху пазней, праз некалькі першых дзён вайны, я гаварыў з Лукашэнкам праз тэлефон. І ён прасіў прабачыць, казаў, маўляў, гэта не я. З маёй тэрыторыі пускалі ракеты і пускаў Пуцін. Гэта ягоныя словы, у мяне ёсць сведкі. І я выбачаюся, ён сказаў. Що це не я. З моєї території пускали ракети і пускав Путін. Ты павер, Володя, гэта не я не кантралюю. Ён гаварыў, я не кантралюю, гэта проста ракеты, гэта Пуцін. Я яму казаў, не трэба, гэта было без мяне. Проста праз тэлефон, я помню гэтую размову. Я не контролюю, де він мені говорив. Я не контролюю, це просто ракети, це Путін. Я яму сказаў, што я думаю, ты такі самы забойца, і я табе проста кажу. А ён мне, маўляў, зразумей, не можна ваяваць з расейцамі. Я сказаў, мы ніколі не ваявалі, ракеты праляцелі з тваёй зямлі, з Беларусі, як ты гэта дапусціў? І я тобі просто кажу. А він мені говорив, зрозумій, не можна воювати з росіянами. Я йому сказав, ми ніколи не воювали. Ён кажа, ну добра, адказвай. Я дасюль помню, ён мне кажа, нанясі удар па нафтаперапрацоўчым заводзе. Ты ж ведаеш, як шмат ён для мяне значыць. Я досі пам'ятаю, він мені каже, вдар по нафтопереробному заводу, ти ж знаєш, як багато він для мене значить. Мазырскі завод. Я яму кажу, ти пра што кажаш, які адказ? Яка відповідь? З намі на сувязі палітолог Дмітрый Балконец. Дмітрый, вітаю вас. Прывітанне. На ваш погляд, Александр Лукашенко сапраўды адчувае нейкую вину за тое, што адбылося ў лютым 22 года? Я думаю, что он знал про эту войну, про ее подготовку еще с лета 2021 года. Он неоднократно произносил слово «война» в своих выступлениях. Наиболее активно он это начал уже делать в январе 2022 года. Он тогда выступал с посланием перед белорусским парламентом и 36 раз произнес слово «война». Я даже посчитал. И это говорит о том, что он прекрасно был осведомлен в этом вопросе, и он неоднократно говорил о том, что 2-3 дня, и все, и Украины не будет. То есть он готовился к этой войне, и поэтому то, что произошло, наверное, он не ожидал, что это все пойдет таким образом, поэтому, конечно, он сейчас, наверное, ощущает какую-то вину свою и будет пытаться и пытается все переложить на Путина. Ведь это не первая история, когда вот выясняется, что Лукашенко все на кого-то перекладывает, хотя он такой же соучастник этой войны, как и Путин. Ну, я хочу толькі заўважыць, што, уласна, гэтая размова паміж Зеленскім і Лукашэнкам адбылася ў першыя дні вайны, то бок ужо тады Александр Лукашенко адчуваў нейкую віну праз гэта і адначасова расказваў на публіку пра тое, адкуль рыхтавалася нападзенне на Беларусь. Да, вы абсолютно правы, потому что видно, что Лукашенко, во-первых, видимо, знал какие-то планы Путина о том, как, куда, что будет происходить, потому что эти учения тогда закончились, и вместо того, чтобы вывести своих солдат, Путин решил на Украину напасть. И, конечно, это для Лукашенко не было чем-то загадочным, но, наверное, он уже вынужден был тогда играть. И вот то важное заявление, я считаю, очень важное, которое сделал Владимир Зеленский о том, что Лукашенко просил его ударить по Мозырскому НПЗ, показывает о том, что Лукашенко рассчитывал, что будет вот со стороны Украины такой удар. И в этом вопросе тогда Лукашенко и Путин, они могли бы максимально показать, что вот смотрите, они же напали, вот что они ожидали, а у них этого не получилось. Ці вось гэты удар справакаваў бы уцягненне паўнавартасную вайну Беларусі, як лічыце?
Я думаю, что этот удар привел бы к жертвам, во-первых, к разрушению предприятия, одного из стратегических предприятий в Беларуси. И, конечно, Лукашенко мог бы использовать эту ситуацию для того, чтобы провести в Беларуси мобилизацию, ввести военное положение. Я не исключаю, что к такому шагу его Путин подталкивал. Ну, вот это одна из моих гипотез, потому что очень жаль, что Владимир Зеленский только на 3-й год про это сказал. Я считаю, что эта вещь чрезвычайно важная, и нужно было про это сразу трубить, что Лукашенко призывает бомбить Мозырский НПЗ. Гэта значыць, што Александр Лукашенко абсалютна не хвалюецца лёсам беларусаў, іхныя жыцці для яго нічога не каштуюць, так разумею. Да, абсолютно. Он никогда об этом не думал. Для него главное – это его кресло, его деньги, его семья и его власть. Вот о чем он думает. Он никогда не думал о том, что есть какие-то люди, о том, что у них есть какие-то права, есть безопасность этих людей. Для него это второстепенный вопрос. Чаму, уласна, на ваш погляд, Владимир Зеленскі толькі зараз агучыў гэтую інфармацыю? Это надо Владимира Зеленского спросить. Ну, возможно, у него не было повода, возможно, никто так вопросы не задавал, и, может быть, он был занят другими вопросами, и вот он решил вдруг сейчас выговориться. Праз амаль 3 гады пасля пачатку паўнамаштабнага ўварвання Расіі на тэрыторыю Украіны, на ваш погляд, Лукашенко до сённяшняга дня можа адчуваць гэтае пачуццё віны за тое, што здарылася, і што Беларусь з'яўляецца суагрэсарам у дадзенай сітуацыі? Я думаю, что у него глобально отсутствует ген вины на каком-то, может быть, подсознательном уровне. У него этого гена нету, поэтому он по большому счету никакую вину не ощущает. Я думаю, что это просто были какие-то слова во время этого разговора, если он там что-то выразил, а так у него нет такого гена. У Расіі няма далейшых планаў нейкім чынам уцягнуць Беларусь у гэтую вайну, як лічыце? Есть. Более того, Путин в последние месяцы по некоторым косвенным признакам склонял Лукашенко в том, чтобы белорусские военнослужащие участвовали в Курской области в наведении порядка в рамках союзного государства, его ДКБ и всяких других образований. Вот. Но Лукашенко сопротивляется. Ну, супраціўляецца чаму? Бо, уласна, не хоча стаць суудзельнікам такім паўнавартасным, ці ўжо яму няма чаго губляць, яны ж з Путіным у одной лодцы? Да, он хотел быть в одной лодке, оказался в одной лодке. Он понимает сейчас последствия, он видит, что война Путину не принесла ничего хорошего. И он видит, к чему эта война идет, и он понимает, что сейчас даже Путин вынужден завозить солдат из Северной Кореи, потому что своих, видимо, не хватает, желающих не так много. Вот. Но Лукашенко понимает, что если белорусские семьи будут получать груз 200, то это для него будет концом не просто его эпохи, но и его жизни. Чаму для Лукашэнкі, на ваш погляд, так важна удзельнічаць у мирных перамовах по Украине? Он хочет в историю войти. Он хочет, чтобы его имя было вписано в какой-нибудь там Талмуд очередной исторический и поучаствовать в переделе мира, потому что Путин хочет передела мира. Он хочет с Трампом и Си Цзиньпинем встретиться где-нибудь, может быть, в каком-то месте специфическом и провести переговоры о том, как они сферы влияния поделят. А Лукашенко хочет там же участвовать на этом переговорном процессе. Ну вот это такая мечта Путина, он ее много раз уже озвучивал. Вот, и я полагаю, что Путин сейчас будет стремиться с Трампом как-то этот вопрос решить. Поэтому Лукашенко будет максимально сейчас стремиться попасть на эти переговоры. Я не исключаю, что и для Путина это может быть очень такая выгодная история, что у него тут будет такая собачка бегать рядом, иногда подтявкивать. Я думаю, Киев абсолютно не готовы до того, каб Лукашенко удзельнічаў у таких перамовах, то якія шансы ўвогуле потрапіць на іх? Ну, Киев, я уверен, что и с Путиным нет никакого желания встречаться, потому что, ну, как можно встречаться с человеком, который войну ведет? Ну, я не представляю, как можно было бы, например, Сталина с Гитлером посадить или Гитлера посадить с Черчиллем. Ну, это, мне кажется, была маловероятная история. Вот, и поэтому в текущей ситуации я полагаю, что договариваться со странами, которые сегодня совершили акт агрессии, нарушив все международные обязательства, ну, о чем с ними договариваться? Они просто возьмут эти бумажки, потом снова порвут. Так и с Лукашенко, с ним не о чем договариваться. Он лгун патологический. Даже если проследить все его выступления, хронологию выступлений, начиная с февраля 2022 года и до текущего момента,
там в каждом заявлении противоречивые факты звучат постоянно. То солдаты там по какой-то короткой тропе поехали, то еще что-то и так далее. Поэтому, ну, также он на переговорах будет себя вести, он просто будет выдумывать на ходу какие-то байки. Для него просто история переговоров – это история получить гарантии своей собственной безопасности, и это для него важно. Наконт бяспекі Лукашэнкі цікавая інфармацыя, якая сёння з'явілася. Зрынанне рэжыму Лукашэнкі ў Беларусі яно патрапіла ў спіс чорных лебедзей найменш імаверных падзеяў 2025 года, але тых, што могуць у прынцыпе адбыцца. Ці такі варыянт можа мець месца, спадар Дмітрый, і пры якіх умовах? Да, конечно, может быть. Ну, одна из, мне кажется, важных историй, это может быть связано со здоровьем Лукашенко. Он все же, как бы он там не старался показывать, что он может колодку перевернуть и расколоть ее там с помощью топора, а он чувствует себя не очень уверенно в плане здоровья. И это может быть такой черный лебедь. Ему 71 год пошел. Вот, и выглядит он не очень хорошо. Это одна история. Вторая история может быть связана с госпереворотом, про который говорит Мария Захарова, и Кремль активно это распространяет. Я не исключаю, что, учитывая, что Лукашенко отказался выполнять соглашение, которое у него было с Путиным по неучастию в выборах, ему могут какой-нибудь сюрприз подкинуть. И такой вариант не исключаю. Ну, могут быть еще какие-нибудь сюрпризы. Вот. Но действительно, учитывая ситуацию, которая в Беларуси складывается, могут быть совершенно уникальные истории. Вот кто мог представить, что Асад так быстро возьмет и исчезнет из Сирии. И с Лукашенко может быть такая же история. Это авторитарные страны, и в них выборы не решают ничего абсолютно. И в таких историях как раз возникает история черного лебедя. Разам з тым ужо фактычна застаецца менш за 3 тыдні да так званых прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі. Ці, на ваш погляд, Кремль у дадзеным выпадку можа разглядаць нейкага пераемніка сярод гэтых спойлераў, якія ідуць? Ну, смотрите, если с Лукашенко вдруг что-нибудь случится, мало ли, физическая или какая-то иная проблема с ним возникнет, то у них, например, наверное, кандидатом номер 1 после него из этого списка я бы присмотрелся к Олегу Гайдукевичу. А чем он хуже Александра Лукашенко? Ничем. Мужчина, как бы все в расцвете сил, можно сказать, активный боец, человек знакомый для белорусской политической элиты и для Кремля вполне, я думаю, предсказуемый в каких-то вопросах, полностью покладистый. Вот. Ну, будет такую же роль играть, как Лукашенко, только более громкий. Поэтому тут, и, кстати, риски для Лукашенко есть. А почему они не могут с Гайдукевичем договориться и сказать, что, парень, ты будешь преемником? Не исключено. А Лукашенко сам може асэнсоўваць вось такую пагрозу з боку Олега Гайдукевича? Ну, я думаю, что Олег сейчас полностью под контролем Лукашенко. Я, кстати, вспоминаю одну историю очень интересную, которая была 10 августа 2020 года. Тогда Олег Гайдукевич, выступая на нескольких российских информационных площадках, с утра говорил историю, что он, в общем, как бы не приветствует то, что вот власть там давит и прочее, и призывал к диалогу, а уже там к вечеру у него позиция радикально поменялась, и он начал за Лукашенко выступать активно. А так он выступал практически против Лукашенко. Он там призывал к перевыборам в Беларуси. Но, видимо, потом провели с ним разъяснительную работу. Дмитрий, дзякуй вялікі за гэтую размову. Ізноў небяспека ў паветраныя прасторы Беларусі. За ноч на тэрыторыю нашай краіны заляцелі як мінімум 8 расійскіх беспілотнікаў тыпу «Шахед». Паводле маніторынгавай групы «Беларускі гаён» дроны заходзілі ў палескі запаведнік, рухаліся курсам на Камарын, Лояў і Брагінскі раён. Іншыя навіны дня ў скароце. Збройныя сілы Украіны пайшлі ў наступ у Курскай вобласці. Пра гэта заявіў кіраўнік Цэнтру супрацьдзеяння дэзінфармацыі Украіны Андрэй Каваленка. Паводле украінскіх медыяў вайскоўцы маглі прасунуцца ў глыб Курскай вобласці на адлегласць да 8 кіламетраў. Пра лакальныя поспехі ЗСУ паведамляюць і расійскія тэлеграм-каналы. Паводле іх у сваім наступе украінцы ўжываюць бранявую тэхніку, машыны размінавання, а таксама сродкі РЭП, якія паспяхова супрацьдзеяць расійскім беспілотнікам.
А вось на данецкім кірунку Украіна, верагодна, страціла самае буйное паселішча паўднёва-заходняй часткі Донбасу – Курахава, крытычна важны лагістычны вузел сілаў абароны. Пра гэта паведаміла расійскае вайсковае кіраўніцтва. Да пачатку поўнамаштабнага ўварвання Расіі ў горадзе жылі каля 20 тысячаў чалавек. Украінскае камандаванне заявіла, што на гэтым кірунку за мінулыя сотні адбілі 27 нападаў праціўніка. Аднак страту гораду пакуль не пацвярджае. У Кітаі зафіксавалі выбух новага віруса. Сімптомамі ён падобны да звычайнага грыпу ці прастуды. Хворы пакутуе на кашаль, насмарк, дыхавіцу, ліхаманку і галаўны боль. Найбольшую пагрозу вірус уяўляе асобам з заслабленай імуннай сістэмай, немаўлятам і асобам сталага веку. Нягледзячы на перапоўненыя шпіталі і рост колькасці захворванняў, улады называюць пашырэнне метапнеўмавіруса штогадовую зімовую з'яваю. Пры гэтым каля 30 выпадкаў захворвання ўжо выявілі ў Казахстане. На кінапрэміі «Залаты глобус», якую называюць другою паводле важнасці пасля «Оскара», аб'явілі пераможцаў. 82-я цырымонія ўручэння адбылася гэтаю ноччу. Найлепшым фільмам года сталася драма «Бруталіст» Брэйді Корбета, які забраў узнагароду за найлепшую рэжысуру. Таксама стужка атрымала прыз у намінацыі «Найлепшы актор у драматычным жанры». Ёй стаўся Эйдрыян Броуді. Першы «Залаты глобус» у сваю калекцыю паклала амерыканская акторка Дэмі Мур за найлепшую жаночую ролю ў мюзікле або камедыі за здымкі ў стужцы «Субстанцыя». Яшчэ больш інфармацыі можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале. Каб на яго перайсці, дастаткова навесці камеру смартфону на QR-код на вашых экранах. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Таксама заахвочваю зазіраць на нашу інтэрнэт-старонку belsat.ru. Аднак перад усім памятайце пра ўласную бяспеку. Дзякую, што вы з намі. Праваслаўныя адзначаюць святы вечар, апошні дзень напярэдадні Раства Хрыстова. Сёння ў вернікаў, якія прытрымліваюцца юліянскага календара, ідзе апошні дзень перадкаляднага посту. Напярэдадні свята яны прыходзяць у цэрквы, а пасля завяршэння каляднай усяночнай службы віншуюць аднаго з Раством Хрыстовым. Галоўная падзея гэтага перадсвяточнага дня – вячэра. Аднак сядаць за стол прынята з першую зоркую на небе. Для вячэры гатуюць 12 постных страваў, лік якіх сімвалізуе колькасць апосталаў. Традыцыйна асноўная страва – куцця, каша на аснове крупаў або пшаніцы. У святы вечар вернікі ў прыемным чаканні надыходу аднаго з 12 найважнейшых святаў у літургічным календары праваслаўнай царквы – Раства Хрыстова. Свята яшчэ называюць зімовымі святкамі або калядамі. Гэта час радасці, вясёлых гульняў, падарункаў пад ялінкай ды пасядзелак за багатым сталом са сваімі роднымі і блізкімі. З намі на сувязі тэолаг Наталя Гарковіч, хрысціянская візія. Спадарня Наталья, вітаю вас. Вітаю. У чым асноўны сэнс куцці, як яна мае выглядаць ось у гэты святочны вечар у праваслаўных вернікаў? Увогуле, асноўны сэнс не толькі куццярства. Як казаў адзін свяцитель, Бог стаў чалавекам, каб чалавек стаў Богам. І тут наконт куцці вельмі цікавая рэч, што куццю мы гатуем не толькі на Раство, але таксама перад Вялікаднем і на памяць памерлых. Гэта ўсё кажа пра тое, што загінулае зерне, яно мае воскрэснуць, і у гэтым таксама такі сімвалізм, што у куццю звычайна дадаецца салодка, да этой горкай праўды даецца салодкая, напэўна, вось такі сэнс надзеі на воскрэсенне мёртвых. Мы ведаем, што прынамсі 12 страваў мусіць падавацца на стол у гэты вечар. Ці адрозніваюцца гэтыя стравы ў розных рэгіёнах Беларусі? Я думаю, што гэта ўсё вельмі рэгіянальныя рэчы. І 12 страваў, напрыклад, гэты стол павінен быць постным, таму што куцця – гэта звычайна яшчэ постны дзень напярэдадні самого свята Раства. У маёй сям'і, напрыклад, збіраліся, бабуля накрывала на стол, спачатку саломы, сена туды клала, а потым вже розныя стравы. І я думаю, што гэта ўжо можа быць нейкае народнае такое ожидание, 12 страв, як добраславенне на наступны год, не ведаю у адпаведнасці з колькасцю месяцаў і гэтак далей. Так што ось тут складана сказаць.
Як увогуле адзначаюць гэты вечар ці калядуюць? Таму што вось я, напрыклад, рос ва ўсходняй Беларусі, і там калядавалі на стары Новы год, так званыя шчодрыкі. Ці захавалася традыцыя калядаў увечары 6 студзеня? Ну, наколькі мне вядома, як было на палесе, дзе я расла, калядавалі ў дзень раства, то бок 7 вечара. То есть не напярэдадні, а ўжо ў сам дзень, калі ўжо ўсе схадзілі, калі гэта ўжо прывязана было да царкоўнай традыцыі, ўсе схадзілі ў царкву, памаліліся, селі за святочны стол, а ўжо вечары пачалі хадзіць у госці да сваякоў, да суседзяў там, і вось такое шырокае святкаванне. А што тычыцца шчодрыка, на Піншчыне, адкуль я родам, таксама быў і шчодрык, шчодры вечар, але у адрозненне ад калядавання, у каляду ў нас хадзілі больш дарослыя, а на шчодрыка хадзілі дзеці такія больш такія, ну, дзіцячыя спевы спявалі. Вось такую я помню розніцу. У гэты вечар таксама ёсць яшчэ адна традыцыя у беларусаў, у ўсходніх славянаў памінаць сваіх продкаў, і першы акурат такі вось першае слова адрасаванае ім. Сёння, калі адныя ў турмах, іншыя ў эміграцыі ў Беларусі не жывуць, як можна быць разам у гэты дзень, спадарня Наталья? Ну, тут могуць быць розныя варыянты. Нам цывілізацыя падарыла электронную сувязь, онлайн можно сустракацца і святкаваць. У мяне ёсць знаёмыя, сябры, которые, я ў тым ліку, збіраемся онлайн на малітвы, на нейкія святкаванні, нават калядкі спяваюць людзі па чарзе онлайн. Усяляк прыстасоўвацца, каб адчуваць нейкую еднасць, радасць, падзяліцца гэтай радасцю раства. Агулам, калі мы кажам пра каляды, ці гэта такое інтымнае, сямейнае свята, ці яго можна таксама святкаваць вось з суседзямі, са знаёмымі, вялікімі кампаніямі? Як вы глядзіце на гэта? Мне падаецца, наконт увогуле ўсіх свят, тым больш рэлігійных, хіба не можа быць адзінага правіла, таму што калі мы ўжо кранаемся хрысціянскай традыцыі, хіба тут як Бог на душу паложыць, я не думаю, што хрысціянства, Христос увёў такое правіла у нечым сябе абмяжоўваць на народ. Калі людзі святкуюць, і для них некая свята, гэта радасць, вельмі добра падзяліцца з усіма. Можа быць, нейкія ёсць народныя забабоны, што кудысьці не хадзіць, чагосьці не рабіць, але асноўны пасыл, мне падаецца, гэта дзеліцца радасцю, калі вы яе маеце. І вось, напрыклад, сам пост, гэта такі падрыхтоўчы перыяд, і адзін з сэнсаў постаў было тое, каб зэканоміць на прадуктах грошы, фінансы, імі падзяліцца ўжо з беднымі людзьмі, хто больш патрабуе, таму я думаю, абмежаванняў нейкіх не можа быць, яны ў нас у галаве. Так што радуйцеся ўсе, весяліцеся, кажуць, там у розных калядках. Я думаю, гэта самае важнае, калі у нас у такі час все ж такі ёсць нагоды для радасці. Мне падаецца, это самае то, чым трэба дзяліцца. Зараз цяжкія часы ў нашым рэгіёне, ідзе вайна ва ўкраіне, і многія, напрыклад, тыя, хто адзначаў раство 7 студзеня у сувязі з тым, што руская праваслаўная царква падтрымлівае агрэсію расійскую ва ўкраіне, сталі святкаваць па іншым календары 24-25 снежня. Спадарня Наталья, ці мае нейкае значэнне ўвогуле адзначэнне раства у розны перыяд года, у розныя месяцы, ці можна азначаць таксама адразу два святы? Ну, тут трэба сказаць, што мы нават не ведаем, які месяц насамрэч нарадзіўся Христос паводле хрысціянскай традыцыі. І такая памяць, она літургічная, і календар тут, канечне, ён упісаны ў іншы кола свята і так далей. І 2/3 праваслаўных хрысціян, усходніх хрысціян святкуе акурат 24-25, гэта і грэчаская царква, і элацкая, і вельмі много розных заходніх цэрквах, дзе людзі жывуць у адпаведнасці з свецкім календаром, дзе яны знаходзяцца і так далей. Я думаю, што гэта пытанне, магчыма, яно звязана, па-першае, з традыцыяй з тым, што да чаго людзі прывыклі, а з другога боку гэта можа быць і трошкі палітычнае пытанне, як мы бачым, як гэта сталася в Украіне, але нічога крамольнага я ў гэтым не бачу, калі людзі вызначаюць для сябе літургічна нешта святкаваць у іншы дзень. І я, можа, скажу дзіўную рэч, у 1917 годзе адбыўся першы памесны сабор, на якім акурат руская праваслаўная царква прыняла
новы каляндар з-за рэпрэсій бальшавікоў і ганенняў на царкву ён не быў уведзены ў практыку. Так што тут вельмі такая цікавая сітуацыя. Калі ўвогуле мы кажам пра сэнс сённяшняга гэтага свята у сённяшніх рэаліях, вось вы казалі пра тое, што вельмі важна радавацца, але які перадусім сэнс вось сёння ён мае для ўсіх вернікаў? Ну, мне падаецца, што ў якіх мы складаных сітуацыях, горах, нестачах не знаходзімся, ўсё ж такі для мяне, для большасці хрысціян Раство гэта свята надзей, таму што калі Бог прыняў плоть чалавека для таго, каб яго выратаваць ад смерці і прывесці да вечнага жыцця, то гэта, прынамсі, такая вялікая надзея і добрая навіна, як это вельмі часта спяваецца ў калядках. І таму, калі нават вакол столькі слёзаў, гора, мне падаецца, гэта свята такой надзеі, которая, в прынцыпе, самае важнае для чалавека можа быць. Ну што ж, тады будзем спадзявацца на лепшае і не губляць гэтую надзею. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Фейерверкі, лядовыя палацы, гіганцкія горкі і тысячы турыстаў. У кітайскім Харбіне распачаўся штогадовы лядовы фестываль. Паводле арганізатараў, сёлетняя імпрэза найбуйнейшая за ўсю гісторыю, а для пабудовы дэкарацыяў выкарысталі 300 000 кубаметраў снегу і лёду. Пабываць у зімовай казцы прапануем і вам. Коўзацца з ледзяной горкі было вельмі захапляльна. У гэты час якраз быў захад сонца, і ўсё выглядала ўзрушальна. Потым я пракацілася на коле агляду, з якога адкрываецца панарамны від на ўвесь парк. Гэта былі ўсе навіны за сёння. Дзякуй за прагляд і віншую спадарства тых з вас, хто сёння ў чаканні Раства Хрыстова. Міру, спакою, дабрабыту ваш дом. Да сустрэчы.